Чыгунка заўсёды славілася сваёй згуртаванасцю і пераемнасцю пакаленняў. Для навучэнцаў профільных каледжаў удзел ва універсітэцкіх сустрэчах асабліва каштоўны. Праз прызму гісторыі яны бачаць маштаб сваёй будучай адказнасці перад краінай, якую наши прадзеды захавалі коштам неверагодных намаганняў. Мы, будущее поколение, мы, молодежь, должны всегда помнить и чтить воинов, которые положили свою жизнь, чтобы мы сейчас ходили под мирным небом, ходили учиться, получать новое образование, к чему-то новому стремиться. И мы, молодежь, должны всегда помнить тех, кто воевал, кто защищал нашу родину от немецко-фашистских захватчиков. Арганізатар дыялогу пакаленняў галіновы прафсаюз. Патрыятычнае выхаванне задача стратэгічная. Мэта, каб малады спецыяліст, прыходзячы ў працоўны калектыў, валодаў імунітэтам супраць скажэння гісторыі. Я думаю, что это для молодежи большой опыт, большие познания в этом деле. И очень рад, что молодежь нас всегда поддерживает. У нас очень хорошая молодежь. Мы должны донести ей ту информацию, которую владеем сами, чтобы они впоследствии пользовались ей и доносили своим детям, внукам. Памяць пра герою вялікай перамогі застаецца той жывой злучнай ніткай, якая накіроўвае будучых спецыялістаў па дакладным шляху стварэння і вернасці сваёй краіне.